Синяя світа налево пашыта. Жыў-быў цар-чараўнік, клікнуў ён кліч па ўсяму царству. Хто схаваецца ад мяне, таму пол царства аддаю. Знайшоўся такі ахвотнік, сіняя світа налево пашыта. Прыходзіць ён да цара-чараўніка. І я, кажа, бяруся схавацца так, што ты мяне не знойдзеш. Добра, кажа цар, калі схаваешся, пол царства табе, а не галава з плеч. Распішыся. Распісаўся сіняя світа і давай хавацца. Перад царом стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным сабалём, пад вароты лез белым гарнастаем, па полі бег шэрым зайцам. Як бегчы, так бегчы, забег у 39-е царства. А ў тым царстве быў дужа вялікі луг. Прыбег ён на той луг і перакінуўся ў 3 кветкі. На другі дзень цар устаў, паглядзеў у свае чараўнічыя кнігі і кажа: «Перада мною стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным сабалём, пад вароты лез белым гарнастаем, па полі бег шэрым зайцам. Забег на вялікі луг у 39-е царства і перакінуўся ў 3 кветкі розных колераў. Паклікаў цар слуг і загадаў ім схадзіць у тое царства і прынесці з вялікага лугу 3 кветкі розных колераў. Пайшлі слугі, доўга ішлі ці нядоўга, але дайшлі да вялікага лугу, сарвалі тыя кветкі, загарнулі ў хустачку і прынеслі цару. Цар разгарнуў хустачку і смяецца. «А што, сіняя світа, ці схаваўся ты ад мяне?» Сіняя світа перакінуўся ў чалавека і кажа: «Дазволь мне, цар, схавацца яшчэ раз». Цар дазволіў. Сіняя світа налево пашыта, перад царом стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным сабалём, пад вароты лез белым гарнастаем, па полі бег шэрым зайцам. Як бегчы, так бегчы, забег за 3-9 зямель у 30-е царства, а ў тым царстве быў такі мох, што зверху балота, а пад нізам возера. Зайшоў ён у мох, перакінуўся рыбай вокунем, забраўся на самае дно возера і сядзіць там. Раніцай цар устаў, паглядзеў у свае чараўнічыя кнігі і кажа: «Перада мною стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным сабалём, пад вароты лез белым гарнастаем, па полі бег шэрым зайцам. Забег за 3-9 зямель у 30-е царства і схаваўся ў мохавым балоце, перакінуўся ў рыбу вокуня». Загадаў цар сваім слугам ісці ў 30-е царства, ачысціць мохавае балота і злавіць там вокуня. Слугі так і зрабілі. Ачысцілі балота, закінулі невады і злавілі вокуня. Загарнулі яго ў хустачку і прынеслі цару. «Ну што, сіняя світа налево пашыта, ці схаваўся ты ад мяне і другі раз?» – смяецца цар. Сіняя світа перакінуўся ў чалавека і кажа: «Дазволь, цар, схавацца яшчэ раз». Цар дазволіў. Сіняя світа перад царом стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным сабалём, пад вароты лез белым гарнастаем, па полі бег шэрым зайцам. Як бегчы, так бегчы, забег у 30-е царства, дзе расце такі дуб, што карэнні ў зямлі, а вяршыня ў небе. Улез ён на дуб, перакінуўся іголкаю, зашыўся пад кару і сядзіць там. Прыляцела на дуб птушка Нагай. Пачула нюхам, што пад карою чалавек сядзіць, ды пытаецца: «Хто тут ёсць?» «Я», кажа сіняя світа. «А чаго ты сюды залез?» «Дык вось, узяўся ад цара-чараўніка схавацца, а ніяк не ўдаецца». «Хочаш, я цябе схаваю?» «Схавай, добрая птушка, век буду табе дзякаваць». Птушка Нагай перакінула яго пярынкаю, узяла пад крыло, занесла ў царскі палац і палажыла соннаму цару за пазуху. Раніцай цар устаў, памыўся, паглядзеў чараўнічую кнігу і кажа: «Перада мною стаяў добрым малайцом, па двары бег чорным сабалём, пад вароты лез белым гарнастаем, па полі бег шэрым зайцам. Забег у 30-е царства. Ёсць у тым царстве дуб, што карэнні ў зямлі, а вяршыня ў небе. Забраўся ён за яго кару і сядзіць там, перакінуўшыся іголкаю. Загадаў цар слугам спілаваць дуб, пакалоць на дровы і спаліць». Слугі так і зрабілі, а сіняй світы не знайшлі. Прыходзяць і кажуць цару: «Няма там сіняй світы». «Як няма?» – усхадзіўся цар. «Не можа гэтага быць. Няма і ўсё.
кажуць слугі. Выйшаў цар на ганак, пачаў клікаць. «Сіняя світа, налева пашыта, пакажыся!» «Збяры, — адказвае сіняя світа, — сваіх генералаў, тады пакажуся». Цар чуе голас сіняй світы, а не ведае, адкуль ідзе той голас. Круціўся ён, ўсюды заглядваў, а сіняя світа як вадой разліўся. Ну, рабіць няма чаго. Сабраў цар сваіх генералаў, выйшаў на ганак і зноў кліча. «Сіняя світа, пакажыся!» «Не, — чуе голас сіняй світы, — спярша пры генералах адпішы мне палавіну царства, тады пакажуся, бо ты падманеш, я цябе ведаю». Як не хацелася цару, а прыйшлося адпісаць палавіну царства. Як толькі пры генералах паставіў ён на ўказе сваю царскую пячатку, з-за пазухі яго выпрахнула лёгкая пярынка і стала добрым малайцом. «Вось і я, — кажа сіняя світа». Схапіў ён той указ ды ў кішэню. Перастаў тады цар-чараўнік хованкамі займацца. Хочаш больш цудоўных гісторый? Падпішыся на канал «Казкі па-беларуску».